Вероніка, праз момант я запрашу вас на чарадзейнае шоу. З гэтай лямпы з'явіцца сапраўдны джын. Джын, ты тут? Чаму маўчыш? Ты спіш? Джын! Хутка ўсе гледачы збяруцца, а ты маўчыш. Агу! Вы чуеце джына? Прывітанне! Што-небудзь чуеце? Я не чула! Ой, джын! Ой, Янка! Ты прыйшла непрыкметна! Ну, я прыйшла прыкметна! А вы што, ты ў лямпе схава? Я нічога, дакладней нікога, ён сам схаваўся! Хто? Джын! Быць такога не можа! А дзе ён? Ау, я хачу з ім зрабіць фото! Ён павінен быць у лямпе, толькі нешта сцішыўся і не паказваецца. А ты лямпу як трэба чор? Чор! А словы чароўны гаварыў? Яшчэ як гаварыў! А строга прыказваў выходзіць! І гэтак рабіў! І што? І нічога! А ты зазірні ў лямпу, можа ўбачыш яго? Ну, што? Джына відаць? Не! Ну, тады ён паспеў вылецець! Быць такога не можа, я нікуды ад лямпы не адыходжу! Ой, ну і справы! Ой, чаму ты, Тёма, так непакоішся? Ну, вернецца твой джын! Я чакаць не магу! А гэта яшчэ чаму? Таму што гледачоў на маё шоу запрасіў! Ну, тады перанясі сваё шоу! Што тут такога? Не-не-не-не-не! Гэта немагчыма! Гледачы ўжо сабраліся! Тады! Тады! Яна! Толькі ты дапамагчы можаш! Ай! Ты будзеш джынам! Я? Да я не ведаю нават! І нічога ведаць не трэба! Ты больш маўчы, а калі я скажу чароўныя словы, ты вылятай! О, адкуль? З лямпы! Я ж у лямпу не ўціснуся! Ай, праўда! Ты даволі вяліка вырасла! Тады лезь пад стол! А калі я скажу чароўныя словы, паказвайся! Толькі цсс, гэта вялікі сакрэт. Хавайся. Добры вечар усім. Прывітанне, чароўная феечка. А я ў калыханку трапіла, ці не? У калыханку. І зараз тут адбудзецца цуд. З чароўнай лямпы з'явіцца джын, які выканае любое ваше жаданне. Як цудоўна! Я заўсёды марыла пазнаёміцца з джынам. Чым-чым рахатлокум зефіра. Чума! Мне ўжо выходзіць, надакучыла пад сталом сядзіць, там цёмна. А яшчэ не сказаў, чым выходзь. Тыш назад. Феечка, а вы нічога не заўважылі? Не-не-не-не-не. Тады працягнем. Чым-чым рахатлокум зефіра, джын з лямпы з'явіся. Прывітанне! Вы джын? Джын-джын! Самы сапраўдны! Зараз ён будзе выконваць жаданне! Жаданне? Мы так не дамаўляліся! Я пайшла! Аклай не пайшоў! Ой, Тёма, твой джын аказваецца з характарам! О, хвілінечку! Зараз я з ім сур'ёзна пагавару! Пагавары, пагавары, калі ласка! Джын! Джын, выходь! Трэба жаданне выконваць! Не падводь мяне! Салам алейкум! Здаецца, так трэба вітацца! Я джын! Толькі я жаданне ваше выконваць не буду! Я сама! Ой! Я сам хачу, каб маё жаданне выканалі! Ого, я ніколі не чула, каб джыны самі жаданні загадвалі. А зараз будуць. І ў мяне іх вельмі многа.
Сёма, мне здаецца, што з гэтым джынам не трэба спрачацца. Я хачу, каб вы для мяне спелі прыгожую песню. Ну што, Сёма, арыю запявай. Выканаем твоё жаданне, джын Яна. Ой, пазналі мяне! Як з мяне добры джын атрымаўся? А маё шоу атрымалася? Всё цудоўна атрымалася. Давайте глядзець мультфільм. Мультфільм! Ой. Ну што, джын Яна, ты ў лямпу адправіся? Ці з намі застанешся? Ой, вядома, з вамі. Тады давайце хутенька чысціць зубкі і глядзець цікавыя сны. Джын, я на гатова чароўныя сны глядзець. Вось і цудоўна. А зараз добрай ночы, сябры. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі сіні тень, сонны тень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясці, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгі. Закрывай, баю-бай.